Лукашенко уцягвае Беларусь у антызаходнюю кааліцыю дыктатараў, у новую вось зла. Лукашэнкаўская дэлегацыя наведала Паўночную Карэю, а ў Менск прылятаў віцэ-міністр абароны Ірана. Што трэба іранцам у Беларусі і што яны могуць прапанаваць узамен? Навошта чыноўнікі рэжыму Лукашэнкі лёталі ў Пхеньян? Падрабязней у сюжэце Надзеі Бельскай. Наступает время сильных. На новую пасаду, так бы мовіць, кіраўніка ўсебеларускага народнага сходу Лукашенко ідзе ў цікавым сяброўстве. Расія, Іран і Паўночная Карэя. Відаць, гэта і ёсць час моцных. Наше миролюбие не пацифизм. Я попрошу не путать. По мере роста угроз будем принимать симметричные меры и наращивать боевую мощь. Як гэта зрабіць, калі значная частка вытворчасці цяпер пераарыентаваная на Расію? Тут акурат і спатрэбіліся даўнія сувязі з Іранам. Днямі ў Менск прылятаў намеснік міністра абароны ісламскай дзяржавы Мехді Джафары. Прапаганда хітра гэта называе абменам досведам у галіне военнай навукі і адукацыі. На самой справе ўсё надта глыбей. Лукашенко уже давно даваў загад распрацаваць пэўныя ўзбраенні менавіта ў Беларусі. У яго былі канкрэтныя загады менавіта па адмысловых відах. І гэта былі ракетное ўзбраенне, то бок гэта был аператыўна-тактычны ракетны комплекс, яны хацелі гэта атрымаць, і Лукашенко гэта адкрыта казаў і адкрыта ставіў гэтую задачу перад кіраўніцтвам Дзяржкамваенпрама. Плюс гэта таксама выраб баявых беспілотнікаў. Гэта Лукашенко таксама падкрэсліваў. І гэта якраз два накірункі, па якіх супраца з Іранам цалкам магчымая. Ракетны арсенал ісламскай дзяржавы самы буйны на Бліжнім Усходзе, толькі балістычных звыш за 3000, ацэньваў у 2022 годзе камандуючы цэнтральнага камандавання ЗША Кеннет Маккензі. Каля 400 Іран паставіў Расіі для вайны супраць Украіны, пісала агентства Reuters з пасылкаю на 6 уласных крыніцаў. За гэта Тэгеран ледзь не патрапіў пад чарговыя заходнія санкцыі. Мы надзвычай занепакоеныя паведамленнямі аб тым, што Іран разглядае магчымасць перадавання балістычных ракетаў і звязаны з імі тэхналогіяў у Расію пасля таго, як ён даў расійскаму рэжыму беспілотныя апараты, што выкарыстоўваюцца ў нападах на мірных жыхароў Украіны. У бок Украіны БПЛА запускаліся нават з тэрыторыі Беларусі. Гаворка пра іранскія шахеды і іх вытворчасць імаверна наладзілі ці плануюць наладзіць на тэрыторыі Беларусі. Пра такія намеры пісаў летась Амерыканскі інстытут вывучэння вайны. Тады так званы міністр абароны Хрэнін падпісаў мемарандум аб вайсковай супрацы з іранскім калегам Мохаммадам Рэза Аштяні. Беспілотнікі, вядома, калі вырабляюцца, то на карысць Расіі. Таму уласныя распрацоўкі акурат тое, што трэба рэжыму. А што Лукашенко можа прадаставіць Ірану? Гэта беларускія IT-тэхналогіі, гэта менавіта рэчы, звязаныя з інфармацыйнай бяспекай, таму што ў Ірана з гэтым узнікалі пытанні. Я думаю, што в гэтым кірунку можа весціся супраца. Плюс таксама шасі для гэтых балістычных ракет, паколькі мы ведаем, што мінскі завод колавых цягачоў гэта тое, што цягне ўвогуле всю беларускую абаронку, можна сказаць, наперад. Гэта адзін з галоўных флагманаў. Гэта рэальна унікальныя тэхналогіі, якіх мала дзе ёсць у свеце, і ўвогуле, калі браць па суадносінах кошт-якасць, то МЗКТ гэта рэальна топ на сусветным рынку. Рэжымныя справы МЗКТ ішлі настолькі добра, што днямі завод трапіў пад санкцыі ЗША. Ён акурат пастаўляў тыя самыя шасі для вырабу балістычных ракет. Толькі Пакістану, піша Беларусь у фокусе. Калі рэжым сапраўды ўцягнецца і ў падобныя справы з Іранам, паўторных санкцыяў, відаць, не пазбегнуць, прычым і самому Ірану. Але наўрад ці гэта б моцна пугала. Досведам падсанкцыйнага жыцця Лукашенко адкрыта захапляўся падчас сустрэчы з віцэ-прэзідэнтам Ірану ў кастрычніку. Давление, оказываемое на наше государство, беспрецедентное, но вы уже научились в какой-то степени этому противостоять, и ваш опыт для нас весьма важен. Навошта рэжыму Лукашэнкі досвед КНДР? Мэты візіту намесніка міністра замежных справаў Яўгена Шастакова схаваныя за дымавой заслонай рыторыкі пра эканоміку і культуру. Цікава, што Шастакоў паспеў сустрэцца з расійскім амбасадарам у гэтай краіне. То бок хутчэй за ўсё гаворка ідзе пра трохбаковую супрацу. Прынамсі, такія планы меў Лукашенка яшчэ мінулай восенню. Імпульс дала вайна Расіі супраць Украіны, і гаворка тут не пра інтарэсы беларусаў. Я думаю, что мы можем подумать и о сотрудничестве где-то на троих.
Северная Корея, Россия. Знаю, что интерес огромный у кореян к вам. Гэта і зразумела, бо праз Паўночную Карэю Расія кампенсавала ўласную патрэбу ў боепрыпасах у вайне супраць Украіны, а разам з імі паставіла балістычныя ракеты. І тут уласна вымалёўваецца і зацікаўленасць рэжыму Лукашэнкі. Канечне, хочацца, ёсць такая спакуса пабачыць за гэтым усім пабудову такога, можна казаць, саюзу антыдэмакратычных дзяржаў, куды будуць уваходзіць Расія, і Беларусь, і Паўночная Карэя, Іран і Кітай. Но зноўку супярэчнасці інтарэсаў гэтых усіх краін наўрад ці прывядзе да такога. Прычым я не згодны з тымі, хто кажа, што у іх агульнай ідэалогіі няма. Тут можна знайсці агульную ідэалогію. Напрыклад, гэта процістаянне свабодзе і дэмакраты. Так, і адстойванне вось гэтага права, калі ты моцны, рабіць усё, што ты хочаш. Хоць са сваім грамадствам, хоць са сваімі суседзямі. Александр Лукашенко ўсё глубей уцягвае Беларусь у новую сусветную вось зла. Коаліцыю дзяржаваў ворагаў дэмакратыі. Там наша дзяржава аказалася ў кампаніі з Расіяй, Іранам і КНДР. Кітай канчаткова яшчэ не вызначыўся. Пекін усё-ткі абапіраецца на гандаль з Захадам. Беларусь яму будзе ўсё менш цікавай.